Кніга лічбаў, раздзел 32. Сыны ж Рубена і Гада мелі многа жывёлы. Калі яны ўбачылі зямлю Язэр і Галаад, прыдатныя на гадоўлю быдла, прыйшлі яны да Маісея і Элеазэра і кіраўнікоў супольнасці і сказалі ім: Атарот, Дыбон, Язэр, Немра, Хесебон, Элеале, Сабам, Наба і Беон, зямлю, якую Господ ударыў у прысутнасці супольнасці Ізраіля, край найураджайнейшы, прыдатныя для гадоўлі жывёлы, і мы, паслугачы твае, маем вельмі многа жывёлы. І далей казалі: калі мы знайшлі ласку ў цябе, дай гэтую зямлю паслугачам тваім ва ўласнасць, не пераводзь нас за Ярдан. Адказаў ім Маісей: няўжо, калі браты вашы пойдуць ваяваць, вы тут будзеце сядзець? Чаму вы стрымліваеце сэрцы сыноў Ізраіля, каб не мелі яны адвагі перайсці ў зямлю, якую ім мае даць Господ? Ці не так зрабілі бацькі вашы, калі паслаў я іх з Кадэс-Барне выведаць зямлю? Калі дайшлі яны аж да даліны Негелескал, выведаўшы ўвесь той край, стрымалі яны сэрцы сыноў Ізраіля, каб не ішлі ў зямлю, якую прызначыў ім Господ. І Господ, узгарэўшыся гневам, прысягнуў, кажучы: не ўбачыць гэтыя людзі, што выйшлі з Егіпта, 20 гадоў і вышэй, зямлі, якую Господ пад прысягай абяцаў Абрагаму, Ізааку і Якубу, бо не пажадалі мяне слухаць. Апрача Каліба сына Ефоны, Кенезія і Ешуа сына Нуна, бо яны слухалі Господа. І узгневаўшыся на Ізраіль, Господ вадзіў яго па пустыні 40 гадоў, пакуль не вымерла ўсё пакаленне, якое рабіла зло перад абліччам Господа. Вось і вы, род ліхіх людзей, як і бацькі вашы, узбунтаваліся, каб павялічыць гнеўнае абурэнне Господава на Ізраіль. Калі зноў не пажадаеце слухаць яго, зноў будзе ён вадзіць вас па пустыні вакол, і вы будзеце прычынай гібелі ўсіх. А яны падышлі бліжэй да яго і сказалі: мы пабудуем загардзі для статкаў нашых і гарады для дзяцей нашых, а самі ўзброеныя і падпярэзаныя пойдзем ваяваць перад сынамі Ізраіля, пакуль не увядзём іх у іх мясціны. Дзеці нашы будуць жыць у гарадах абмураваных дзеля падкопаў ад жыхароў зямлі гэтай. Не вернемся мы ў дамы нашы, пакуль не завалодаюць сыны Ізраіля сваёй уласнасцю. І мы не будзем шукаць нічога за Ярданам або далей, бо ўжо маем сваю уласнасць на ўсходнім беразе Ярдана. Маісей адказаў ім: калі учыніце так, як вы сказалі, калі будзеце дзеля Господа гатовыя да бою, і калі кожны мужчына змагар узброены пяройдзе Ярдан, аж пакуль Господ не выганіць ворагаў сваіх перад сабою, і па авалоданні ўсёй гэтаю зямлёй вернецеся вы ў гэтую зямлю, тады не будзеце вінаватыя перад Господам і перад Ізраілем, і возьмеце гэтую зямлю ва ўласнасць перад Господам. І калі тое, што кажаце, не споўніце, вы несумненна зграшыце перад Господам, і ведайце, што грэх ваш знойдзе вас. Дык будуйце гарады дзецям вашым і загарадзі для авечак, і тое, што абяцалі, споўніце. І сыны Гада і Рубена сказалі Маісею: мы, паслугачы твае, зробім усё, што загадвае гаспадар наш. Нашы дзеці, жанчыны, статкі і уючаныя жывёлы застануцца ў гарадах галаадскіх, а паслугачы твае, усе ўзброеныя, пойдуць перад абліччам Господа на вайну, як загадваеш ты, гаспадар наш. Дык Маісей загадаў святару Элеазеру і Ешуа сына Нуна і кіраўнікам родаў усіх пакаленняў Ізраіля і сказаў ім: калі сыны Гада і сыны Рубена разам з вамі пяройдуць раку Ярдан, усе ўзброеныя, каб перад абліччам Господа ваяваць, і вы завалодаеце зямлёю, дайце ім Галаад ва ўласнасць. А калі не пажадаюць разам з вамі ўзброеныя ісці ў зямлю Ханаан, хай атрымаюць месцы для пасялення паміж вас. І сыны Гада і сыны Рубена адказалі: як загадаў Господ паслугачам сваім,
так зробім. Узброеныя самі пойдзем перад абліччам Господа у зямлю Ханаан і возьмем уласнасць нашую за Ярданам. Такім чынам даў Майсей сынам Гада і Рубена палову пакалення Манасы, сына Язэпа, царства Сыгона, цара Амарэяў, і царства Ога, цара Басана, зямлю з гарадамі яе і межамі, гарады яе, што навокал. І пабудавалі сыны Гада Дыбон, Атарот, Араэр, Атрот, Сафан, Язэр і Егбаа, Бентэмру, Бетаран, амураваныя гарады і заградзі для сваіх статкаў. Сыны ж Рубена будавалі Хесыбон, Элеалі і Карыятаім, Неба, Баал, Меон, змяніўшы іх назвы, а таксама Сабаму, даючы назвы гарадам, якія адбудавалі. А сыны Махіра, сына Манасы, пайшлі ў Галаад і занялі яго, выгнаўшы амарэяў, што жылі ў ім. Дык даў Маісей Галаад Махіру, сыну Манасы, які і абжыўся ў ім. Яір жа, сын Манасы, пайшоў і заняў мястэчкі амарэяў, якія назваў Гавот Яір. Нобы таксама выйшаў і захапіў Канат з яго ваколіцамі і назваў яго сваім імем Нобе.